Вы, может быть, не поверите тому, что я зараз скажу, але кожная держава, нават самая сімвалічная, як бы мало часу яна не праіснавала, заўсёды паспявае зрабіць одну важную рэч, якую выпусціць свае маркі. Так сталася, што БНРаўская філатэлія з'явілася на свет у сувязі з асобным атрадам генерала Станіслава Балаховіча. Паслужыць у войску БНР генералу Балаховічу не давялося, аднак ягоны атрад упісаўся ў гісторыю БНР важнай старонкай, дзякуючы вынаходлівасці кіраўніка вайскова-дыпламатычнай місіі БНР у Рызе Кастуся Езавітава. Разважаючы на пачатку 20-го году, як вырашыць праблему безграшоўя, якая прыціснула ягоную місію, ён прыдумаў удалы бізнес-праект – выпусціць маркі. Незадоўга перад тым ён даслаў ураду БНР прапанову прыняць асобны атрад Балаховіча ў склад войска БНР, і гэтая пастанова была пацверджана. У атрадзе ёсць байцы, яны дасылаюць і атрымліваюць лісты, значыць, ёсць патрэба ў сваёй паштовай канторы і ў марках. Задумана, зроблена. Эскіз маркі, паводле некаторых даследнікаў, належыць славутаму латышскаму графіку Рыхарду Зарыньшу, дарэчы, аўтару эскізаў першых савецкіх марак. Міністэрства фінансаў Латвіі дае дазвол надрукаваць маркі ў экспедыцыі вырабу дзяржаўных папераў, і гэтак былі выпушчаныя маркі 5 наміналаў – 5, 10, 15, 50 копеек і 1 рубель. Адпаведна, зялёная, чырвоная, фіялетавая, сіняя і карычневая. Наклад 1 мільён кожная, разам цэлых 5 мільёнаў марак. На просьбу вайскова-дыпламатычнай місіі БНР быў атрыманы дазвол ад Міністэрства шляхоў зносінаў Латвіі на франкаванне, это значыць наклейванне з мэтай аплаты маркамі асобнага атраду БНР паштовай карэспандэнцыі. У Марыенбургу, цяпер гэта горад Алуксне на паўночным усходзе Латвіі, месцы дыслякацыі атраду, была адкрытая паштовая кантора, якая, аднак, не праіснавала і 3 тыдняў. А палова ўсяго накладу марак была выпушчаная неперфараваная, это значыць без зубцоў. Яны ад самога пачатку прызначаліся не для паштовых мэтаў, а для выкарыстання ў рэклямных і прадстаўнічых мэтах. Кажучы прасцей, у філатэлістычным бізнесе. Маркі асобнага атраду БНР у свеце не рэдкасць. Значна менш вядома пра іншы філатэлістычны артэфакт, звязаны з БНР. Это маркі слуцкіх паўстанцаў. Іх маюць у сваіх калекцыях толькі самыя заўзятыя і ўдачлівыя. Штаб слуцкай брыгады 1 снежня 2020 году выпусціў гэтыя маркі як наддрукоўкі на польскіх марках. 25 грошаў на зялёнай марцы 5-грошавай і 50 грошаў на ружовай 15-грошавай. Наддрукоўка ўяўляла сабой ручны чарнільны штэмпель з выявай пагоні і літарамі ЧРСЛ. Это значыць часовая рада слуцчыны. Усяго паспела выйсці з палявой пошты каля 20 штук першай і каля 200 штук другой маркі. Астатнія, на жаль, загінулі ў часе пажару. І сёння ў свеце такіх слуцкіх марак засталіся лічаныя адзінкі. Затое марак асобнага атраду БНР колькі заўгодна. Іх без цяжкасці можна купіць у больш-менш сур'ёзных філатэлістычных крамах. Магчыма, што да заяўленай мэты ліставання байцоў асобнага атраду серыя марак асобнага атраду БНР наогул не мела ніякага дачынення. Тым болей, што сам асобны атрад Балаховіча ў тым часе быў ужо на польскай службе. Затое маркі асобнага атраду паставілі БНР на філатэлістычную карту свету і да сёння ўпрыгожваюць прыстойныя калекцыі. А таксама, што і было галоўнай ідэяй, крыху папоўнілі дзяржаўную скарбніцу БНР.